Прывітанне, YouTube! Даўно не бачыліся, прывітанне, даражэнькія мои сабскрайберы, любімыя, хто глядзіць мяне на ютубе. Это я, Дима. Даўно, правда, не бачылись, да. Некалькі дзён. Правда ж, да. Карацей, неважна, таму што я сёння прыйшоў да вас з такой нагодай, як вы ўжо зразумелі па назве гэтага відэароліка. Ён таксама пра мой скетчбук, але ўжо чорны. Я такі цікавы блогер, які знімае на ютубе агляды сваіх скетчбукаў. Забаўна. Не праўда? Ладно, гэта сапраўднае відэо пра мой скетчбук, які я скончыў адносна недаўна. Наступнае відэо будзе больш цікавае, будзе влог пра сакавік, але сёння вы глядзіце на гэты скетчбук. Так, ну і што, давайте пачынаць з скетчбука. Гэта зноў такі наш любімы скетч-маркер, і тут будзе вас чакаць шмат хтоні. Дарэчы, хацеў сказаць, што гэты скетчбук недзе канец лета і канец зімы 26-го года. Так, ён быў у мяне вельмі доўга, таму вось так. Так, ну пачынаем мы з такой выразкі Эго на шыле журнальчыка. Нейкія мои накиды, яшчэ накиды, яшчэ адзін накид фломастерам і мой калажик з котикам і такім часопісам, які ён чытаю. Так, ну і пачынаем мы з малюнку галавы. Гэта натура, такія вот людзі, складачкі, ад плямы. Як бачыце, маляваць вушы я не ўмею. Дарэчы, чамусьці тут дата не стаіць, ну да ладно. Гэта ідэі, нейкія накіды алейнай пастэлью. Я папшыкаў лакам для волос, вось такі лайфхак, калі у вас нейкая моцная работа пастэлью ці алоўкам, малюнак, можна пакрыць лакам, звычайным лакам для волос, і ён зафіксіруецца і не будзе такога моцнага бруду. Зноў такі пастэль. Гэта дзяўчынка з давінчыка, так, гэта я, маё, можна сказаць, ноу-хау, калі я замест пінтарэста выкарыстоўваю давінчык. Геній, ведаю. І штосьці, нейкія акуркі, запальнічка, фігуры, што-то вылетае, глаз Давіда, нейкая морда, стылізованая фігурка чалавека, чырвонай ручкай. Не ведаю, на што казаць, яно нават і не бачна. Давайте я вам приближу. Ну, просто лінія. Рухаемся далей. Вось гэта акрыл, я памятаю, это быў жнівень. Акрылавая дзяўчынка у Зенвэге. Нейкая касаглазая цётка у Парыжы. Рухаемся далей. Вось гэта Мия-год. Мы уже так прыйшлі на восень. Мия-год. Акрылам недаробленая, выцянутая рука. Мне падабаецца, што больш нічога тут не мае. Это прикольно. Такія накіды алоўкамі. Вось гэтую я зрабіў у дыджытале. І на данный момант гэта апошняе, што я маляваў у дыджытале. Больш не мае нічога пакуль што у дыджытале ад мяне, бо у мяне наламаўся планшет, і у меня яго нема. Нема у меня планшета, ўсё. Што мне зрабіць? Не маю, ўсё. Так, ну гэта гудон, спадзяюсь, вы бачыце, і накид ліній з натуры. Так, тут я пісаў, што мне купляць, і нейкі накид для работы. Але такой работы у меня няма, я не зрабіў, таму, значит, фіговы накид. Гэта у меня быў мастер-класс, я распісваў, як мне яго рабіць, і тут, конечно, наўрад ці вы ўбачыце штосьці, таму што папера трошачкі паплыла, да, я нахвальваў скетч-маркер, але бывае такое, конечно, што плыве. Гэта з натуры карапузік, дзіцё, якое малюе на мольберце. Ну вось і адказ. Вельмі моцна я фігачыў акварэлью, папера не вытрымала. Такія твары. Таксама дзяўчынка, мольберт.
Вось, гэта тое ж самае, такога будзе тут навалам, галава нейкага деда і вось такі накід для работы. Рухаемся далей. Гэта накід да маёй карціны, я яе зараз уставлю, вось я паказваю, як я за ёй стаю. І гэта калаж такі схематычны, як яно магло выглядаць па колеру. Як вы бачыце, я не дамаляваў. А вось гэта накід Сен-Лорана, гэта было ў 25-м годзе восенню, быў паказ каля эльфавай вежы. Быў круты паказ, праўда, і мне прямо раіла, наколькі там такія завушніцы прышпільныя, та і акуляры таксама кайф. Зноў такі накід на тую ж самую тэму, але тут ужо з іконай гульня адбываецца. Дзіцё малюю каля мальберта. Так нельга, трэба на адлегласці рукі. І дзяўчынка такая ляжыць, мне прям спадабалася. Я знайшоў на Пінтарэсце, не у давінчыкі, а на Пінтарэсце. Вось, гэта накіды таксама да нейкай работы, мае накіды танавыя і штосьці незразумелае алоўкам. Вельмі дзіўны аловак па колеру, што на белай папере зусім і не бачна. Так, вось такія кропачкі, можа вы ведаеце такую беларускую мастачку, і алоўкам намалёваная зорка, аўтапартрэт. Я тады стаў лысым толькі што, толькі тады, і вось такая хтонь пачынае трошкі зараждацца. Але я вам так буду шчырым скажу, што хтоні ў гэтым скетчбуку навалам, даражэнькі, таму не пераключайцесь і чакайце больш хтоні. Так, гэта, напэўна, Міягод і карапуз, які малюе. Вось недароблены карапуз і ўсё. Так, канешне, такі гіганцкі скетчбук і 3 малюнкі на развароце. Хто можа дазволіць такое? Толькі я сабе. Дарэчы, вы тут не ўбачыце прыгожых разваротаў. Ну, мне так здаецца, бо я даўно не глядзеў у гэты скетчбук. Так, гэта нешта з Вога, галава, якая ёсць у мяне. І вось так чорны, мне здаецца, чалавек з іракезам. Не, так гэта не іракез, гэта зорачкі Андрэя Пічушкіна, як ён думае. Зноў такі дзіцё, якое малюе, і зноў такі дзіцё, якое малюе. Мне спадабались ботинкі, мальберт, які закрываеш, трошачкі нагадвае Вермеера. Так, а гэта моя ідэя на вялікую работу, але ў мяне няма пакуль што нават зараз і ў той момант не было фармата халста, на якім бы я мог зрабіць гэтую работу. Гэта такі адсылка на маю першую работу з дыназаврам, вось яна. Тут і сукенка Сен-Лоран, под принт Мандриана і дыназавр. Так, ну гэта ўжо дакладна Джейн Біркін. І тое, што вы бачылі ў пачатку, накід, вось яшчэ раз дубліраваны, тут таксама диназаўры гіганцкія фігачацца. Так, ну і мы прыйшлі да хтоні. Пачатак хтоні, бо я тады... У меня быў чорны аловак. Гэта, дарэчы, большасць малюнкаў намалёвана менавіта чорным алоўкам, а не звычайным. Чорны каляровы аловак, вот і ўсё. І пачынаецца моя серія накідаў. Вот яна тут ідзе. Цікава, што гэтыя накіды я браў з падсвядомасці. Гэтую работу я намагаўся зрабіць алейнымі фарбамі, але, не атрымалось. Будзем шчырымі, але вельмі цікавы накід. Вось гэты. Гэта таксама галава. І я браў, зноў-такі паўтарусь, я браў усё з падсвядомасці. Я не выкарыстоўваў іншых художнікаў, я браў усё з падсвядомасці і з сваёй нагледжанасці. Таму можаце пісаць, што я скраў усё у Андрэя Пічушкіна, ці у Любішкіна, ці яшчэ у кагосьці, але тут вы ідзеце нахер, бо гэта ўсё выкарыстана з маёй падсвядомасці, з маёй галавы. Так, і накід з натуры. Дзяўчынка малюе жывапіс за мальбертам. І вось зноў-такі паўтараюцца, я не буду пра ўсе казаць, зноў паўтараюцца мои накіды, якія я рабіў вось з падсвядомасці. Нагадваю, я выкарыстаў гэтыя зоркі Пічушкіна, я ўстаўляю зараз кавычкі, не паказваю трусіка, я паказваю кавычкі. Я выкарыстаў гэтыя зоркі ў брудных, нейкіх, можа сказаць, агідных рэчах. Накшталт лапковых волос,
саплей і ўсяго такого. Вось і валасы ад падмышак, да, вы бачыце. Ну і Джейн Біркін. Чаму не? Зноў працягваецца, да, я тады вельмі ўгараў па Эгану Шылі, экспрэсіянізм, і зараз, у прынцыпе, нічога не змянілось, да, але калі браць мае малюнкі ў гэты момант, яны такія больш сумныя, чым зараз. Зараз я малюю вось такіх коцікаў больш. А тады маляваў вось такую хтонь. У мяне тады ўжо скончыўся мой чорны аловак, я взял сіні. Вось так. Ну, зноў такія розныя фарматы я беру на накіды. Мне прикалывает, што я прям кручу фігуру чалавека. Гэта прикольна. Не выкарыстоўваючы аніякіх рэферэнсаў. Я вам зноў такі паўтарусь. Таксама нейкая галава ўжо тушью намалёваная штосьці яшчэ. Гэта было 18 кастрычніка. Мы ведаем дату. Тут я знайшоў прикольную акварель і рабіў такую расцяжачку. Тэсціл акварель. Так, ужо больш каляровая, і тут я сустрэўся з Ксюшай, паказаў маю вось гэтую хтанічную серыю накідаў. Я намаляваў яе проста, а потым я такой кажу: Йоу, Ксюша, а давай я тебе намалюю, як я зараз малюю. Яна такая: давай, і намалюваў такую саплю ёй. Да. Ну, трошечки ідзе такі депрэсіўны разварот, бо нічога і няма, адно вока, нос і нейкія ручкі. Вот і ўсё. Да, я магу сабе такое дазволіць. І што вы мне зробіце? Напішыце, што мой скетчбук говно, а я скажу: так, вы правы, вы маеце рацыю, я вас переиграл. Так самая работа тушью, черепашка і такая кветочка. Мне падабаецца, як яна намалёваная, дзяўчынка, морда. Так, гэта акварель, якая ўжо адчула час на сябе. А гэта мы восенью сустракались с Ксюшай, у планере сидели, и пасля планера пошли у хинкальную. Вино, пиво, хинкальное, вы, адчуваеце гэты вайб, вось Ксюша. Да. Вось так вот. Адчуваецца моя хтонь. Чамусь тут склеена, і там нічога няма. Таму ідзем далей. Гэта ўжо пасля канца усяго скетчбука было зроблена. Гэта серыя маіх пакемонаў. Элефеон, Жылцёон, Гласёон. Вось накіды. У меня скончылась тады папера і быў вольны гэты ліст, таму вось так. Пастэль. Хтонь працягваецца трошечки. Так, тут я нешта пісаў. Расклад на дзень, што мне трэба на тыдзень зрабіць. Не бачна, давайте вось таксама хтанічная такая фігурка жоўтага чалавека, пастэлью зроблена. Вось такая. Так, вось тут ужо ідзе чорная ручка. Мне спадабалась. Страшныя твары, нейкія смешныя, заліўныя людзі, петухі, хлопчык. Ось, і такі экспрэсіяністычнай формай деформіраваны, выцянутыя накід дзяцей. Карова, козы, яблоки. Я тут писал, якія памеры можа быць работа. Вось, просто ведаеце, калі вы з кімсьці размаўляеце по тэлефону, вы нешта там калякаеце. Вось, мне здаецца, гэта старонка пра гэта. Зноў пра тое ж самае я планаваў рабіць зноў такі чырвонай ручкай зробленыя работы, гэтыя накіды. Я планаваў рабіць серыю малюнкаў невялічкіх пра японскія міфы. Магчыма, калісьці я павярнусь да гэтай тэматыкі. Так, нейкая дзяўчынка в Афіге, Баленсяга, динозаўры, чел в Адідасе, котик. Карацей, вельмі шмат усялякіх накідаў. Зноў такі паплыў у нас ліст. Магчыма, гэта ўжо нейкая антиреклама скетчмаркера, таму што
показываю не вельмі крутыя лісты, але паверьце, ну яны крутыя. Ну былі, может, у 23-м, зараз не вельмі скетчмаркер, але ну ладно. Значит, і тады у той момент, можа, канец восені, выходзіў 3-й сезон «Монстры» пра маньяка, на якога ўжо рабілі амаж там кожанае лицо і усе гэта. Ось, тыпу, гэта твар, які зняць скальп, тыпу, тут у пачатку была акварель, а потым масляной пастэлью. Гэта ўжо акрыл з пастэлью. Некая такая больш, можна нават сказаць, абстрактная, але тут ёсць чэрап. І тут я ўжо планаваў рабіць каляды. Так, ужо як бы падыходзіць снежань, і я планаваў нейкія накіды рабіць пра каляды. Хлопчык, калядная зорка, вось так. Хто не ведае, у мяне і сапраўды ёсць ужо другі, можна так сказаць, сезон маіх малюнкаў пра каляды. Ёсць тыктокі, таму вы можете паглядзець. Так, ну тут рыбка і, у прынцыпе, нічога такого цікавага і няма. Вось гэта прикольная работа, сумны леў, які плача, таму што цырк гэта не вельмі крутое место для жывёл. Усе людзі хацят чагосьці ад яго крутога, а ён просто сидзіць такі сумны і плача. Зноў такі хтанічная тема, паўтараецца, страшныя морды і усялякае такое. Дыназаўрик, члены, іх будзе таксама багата. Голы пацанчык з дыназаўрыкам, чалавек, які трымаецца за галаву. Ну, неяк так. Што яшчэ казаць? Каляды. Таксама ідэя пра каляды. Дзяўчынка гэта нешта змалёванае з Эгана Шылі. Мужик з рыбай. І вось такі нацюрмортик, які паставіў дзецям. Так, чорны лебедь — сімвал дэкаданса. Я слухаў нейкую лекцыю пра серверны век, і там казалі пра гэта. З натуры галава, ужо прыдуманая таксама хтанічная тэма. Дупа. Прыкол тым, што яна ўся зроблена з галавы, таму я думаю о дупе. Тут уже павінна была пагеліна, бо такая пачка, але уже трошки пайшло не так. Ну і зноў такі мы рухаемся на такія работы з натуры. Гэта я ўжо ехал 23 лістапада, з натуры маляваў людзей. Гэта павінен быў быць лебедь, але ён стаў на павліна. Натура, ось лебедь, які крычыць, і чорная качка. Вось так. Зноў такі натурныя накіды. Ось гэта ўжо прыдуманае. Бургер Кинг, дом Боб... Не, так это Додо пицца была. Додо пицца. Хлопчык хавал нейкую вкусняшку Додо пиццы. Хтонь таксама вот ідзе сапля, коцік. Гэта ўжо другі дзень 24 лістапада з натуры. Гэта я сустрэў майго настаўніка па малюнку, намаляваў яго лысіну. І гэта таксама з натуры мужичок. Ужо я тут сидзел у KFC, бачце, які вайб Новага года, снежэнкі. Гэта быў інтэр'ер на Немігі, калі вы покупаеце. Конь і такая дынамічная кампазіцыя, таксама з падсвядомасці. Узгадываў, як класці плітку, мяне навучылі. І такі художнік-дыназаўр, які малюе маю работу. Тут валяюцца тюбікі фарбы, плітка. Так, ну тут ужо тая ж самая кашка. Душ, член, жопа, мочалка. Зато шампунь і масачка для волос. Вось такі скетчбук, выбачце. Гэта не важна. Перыяд, калі я пачаў глядзець серыял «Школа». І гэта дзяўчынка з вайбам школы, трошачкі нават місы з «Шытка смерці», але гэта такі вобразны чалавек, персонаж, які створаны усімі гэтымі серыяламі, усей гэтай атмасферай. Натурныя твары, нейкі профіль, член, чалавек, які трымаецца за голову. У прынцыпе, можна так апісаць увесь мой скетчбук, які вы зараз глядзіце. Нейкая тёця з сігаретай,
голая тетя и усатый мужик с сишкой у пальто, запальничка. Ну а что еще рассказывать? Что еще рассказывать про этот скетчбук? Ну, в принципе, начинается частка скетчбука, який мне подобається, бо я больше пошел робить увагу на сам выгляд разворота. Пінтересний мужичок з сигаретой, але лоб круто подмалював. Чоловік, який дрочить, і чоловіка, у якого зняли скальп. Нейка композиція з двома дівчинками, навіть не ведаю навошта яна і адкуль. Крацей, ось так. Зноў такі накиды, такія хтанічныя, депрэсіўныя, трошечки разварот, і бачыце, быццам такі экспрэсіянізм ідзе. Вось так сама тут мне падабаецца. І накид кампазіцыі можна нават выкарыстаць для калажа, ён такі плоскі, дзе я ў сваёй комнаце вот стаіць стул, лаптоп, карціна, я гляжу на сваю далонь. Гений. Собачка такая сумная сидит, сумная собачка. Члены. Их вельмі шмат тут будзе. Ручки. Меня забанит YouTube. Человек, який нешта хавае, груди, тревога за будущее обведено колом. Ну, по факту. Бачите, тут як би веселых тем нема. Такі эганаскашыльны чалавек з членам, гераічная такая поза, прям нейкі романтызм, штосьці антычнае, нейкі можа Персей, якога асвечае сонца, прамені льюцца яму па валасам, трапляюць у вочы. Вось мне узгадваецца, мне неяк прям хочацца казаць вось такія сказы, такі тэкст апісання гэтай позы, гэтага малюнка. Чалавек, пэўна, карлік, як вы бачыце, таму што яго маленькія ножкі і ён робіць куні. Ён сапраўды нейкі карлік. Ну, тут уже больш класічная такая, не скажешь, что тут карлік, але іншы бок. Мяне дакладна не забанят за такое на ютубе. Тут ужо пятачки пайшлі па фетішам. Чалавек кажа стоп. Нейкая адэкватная дзяўчына падглядвае і, напэўна, як я, і вы зараз ахваеваеце з гэтых малюнкаў. Так, ну, нормальная работа з натуры. Чалавек малюе натюрморт і аграменны лысы мужик у нейкай кашуле, я не ведаю, гіганцкі лоб. Ўжо гуаш такая, гэта ўжо гуаш, такое намаганне на штосьці экспрэсіўнае і можна нават падумаць па колеру такое трупнае. Ну, в прынцыпе, я зараз гляжу на гэтую частку, гэта была палітра проста, але яна прикольная, такія кружочки. Прикол. Так, тут я распісваў усе пачуцці, усе рэчы, якія мяне могуць пужаць, да, каб перадаць іх візуальна. Не тэкстава, а ўжо візуальна. Праз вобразы, праз нейкія фігуры, сюжэты. Вось сюжэт, дзе, напэўна, гэта Ісус, можа, гэта проста чалавек на крыжы распяты, член таксама. І рофлер, які паказвае пальцы, я не ведаю. Нешта мілае, такі трусік. Вось я хацеў гэтым накідам зрабіць такое пачуццё трывогі, быццам нейкая незразумелая херня глядзіць на цябе сваімі пальцамі. Тут быццам пісталет, але адчуваецца, што гэта палец, проста ён палец страляе і выходзіць іншыя людзі. Вось гэта вельмі трывожная такая фігня, чел хавае голубя. Нейкая херня з членам, крычыць нет. Ну, слухайте, жудасная темка. Барсуха, такі дурны тыповы баец бокса, у яго квадратны фейс, і вось таксама такая трывожная. Ну, ведаеце, мне здаецца, гэты разварот такі трывожненькі. Зноў кампазіцыя майго пакоя, сугучна з тым, што вы ўжо бачылі. Таксама чел дастал язык, але быццам яго ванітуе. Нейкі страшны тип трымае секеру і галаву. Чел паказвае куні, і лысы барсуха
ковыряе ў насу, паказвае свой пашпарт жанчыне. Да, гэты скетчбук можа здзівіць, але пакуль што няма ні аднаго члена. А нет, вось ён, калі ласка, тэлефончык, табуретка і голы мужик з членам. Вось гэтую я проста маляваў, сядзеў, і чамусьці яно вырасла на нейкага старога хірурга, які косоглазы і ў шапачке. Як эта штука завецца? Противогаз і мужичок. Да, хтоні тут багата. Ну, ўжо трошечки я адыходзіў ад такой хтоні, бо я слухаў тады Ніну Сімон шмат пачынаў. Вось яна, дарэчы, тут. І, у прынцыпе, пачаў цікавіцца больш мастацтвам Жана Мішеля Баскія. Вось ён тут. Яшчэ убачыў у Пінтрэсце прикольныя калажы з афраамерыканцамі, у якіх галава аграменная, выразана, така прыклеена, а там усё астатняе намалёвана. Вось нешта падобнае я сам зрабіў, хацеў у такім жа стілі зрабіць Баскія, але ну такое. Гэтая галава таксама Баскія, і вот Жан Мішель маляваў шмат дыназаўраў, што быццам падобна на нешта маё. Але ў яго яшчэ была карона. Ну і джаз, конечно. Давайте не забываць пра гэта. Ужо чорны зноў з членам, мама, у якой ёсць карапуз у жываце, да? Адсылка на Эхо на шылю не забываем. Стары, жирны мужик, дзяўчынка з праработанымі чашачкамі. І вось гэты малюнак, накид, мне вельмі падабаецца. Дряхлы, худы чалавек, які сыпецца, таблеткі. Бачыце, подмышки, да, і я так у сваім тэлеграм-канале скінуў і назваў гэта такой прехабалін. Хто ведае, той ведае, хто зразумел, той зразумел. Гэта, можна сказаць, такая сінергія з... Да, серійнасць. Таксама таблеткі. Уже цэлая пачка, і на языке ёсць таблетка. Вось такі крыповы дзед, косоглазы, проработанные, все плоскости разбиты за рукой, и тут яшчэ ён так цяне, ну крацей, трошачки выклікае неёмкасць, да? Быццам, ну, уявіце, вы сядзіце і да вас паліць адным вокам сюды, другім туды, нешта пальцамі тыша, ну, не вельмі прыемны дзедуля. Так, ну тут уже такая мозг, думкі уже зелёны, да, я тыпу кожны дзень зменьваў свой аловак, да, быў звычайны, потым такі аранжевы, фіолетавы, зараз зелёны быў. Ось такая цікавая маска. Ну, бачите, я форму неяк так экспрэсіўна рабіў. Нават тут без эмоцый, але за рахунок формы сваёй ён выглядае таксама экспрэсіўна. Тут ужо такі лінерам было зроблена, таксама таблеткі, сігарет, дым ідзе, череп з закручанымі такімі спіралямі і таблетка. Жанчыны, якія смеюцца кропачкамі. Вельмі я стаміўся, канешне, так ахтыкаць, ну ось так. Тут я планаваў чырвоным, але, ну, атрымалось такое сабе. Так, ну і зноў такі лінерам зробленыя ребяткі. І тут я уже рабіў накіды да лінагравюры. Мне на маё дзень нараджэння падаравалі набор, цэлы набор лінагравюр. Блин, я вельмі удзячны усім, хто быў з мною гэты дзень. Спасибо вам, ребята, вы лепшыя. Так, ну ўжо мы падыходзім да канца. Бачыце, зноў такі класіка, члены, вагіны, усатыя мужики і цічкі. Нема слоў. Канец заўсёды ў маіх скетчбукаў ось такі, не праработаны. А гэта ўжо амаль і апошняя, фінішная такая прамая. Гэта прикольная дзяўчынка. Ніка, калі ты глядзіш прывітанне, блин, адкажы мне, я, напэўна, табе напісаў, ты ігнорыш, адкажы мне. Вось гэта яна. Тут таксама яна ў такой хтанічнай серии, можно так сказать. І мужики таксама у хтоні, нейкія фейсы дзіўныя. Так,
Гэта таксама Ніка, мы сидзелі ў тапіоке, хто ведае, той ведае, там такія нейкія вісюлькі вісяць з пажаданнямі. Вось, і баксёр, які б'е сябе і выбівае сабе зубы. Так, ну гэта ўжо зроблена лінерамі з натуры, вакзал, сядзяць людзі, як бы дзе снег, такое ўжо апошнія дні зімы, можна так сказаць, сядзяць людзі. Тут такая кампазіцыя, ідзе першы план, другі, трэці ўжо не так проработаны, як першы. Ну, бабулька такая сидзіць з носам, шнобелем такім. Гэта ўжо дзеці. Забраў у ребёнка фламастера і пафарбаваў, што было. Ну, і зноў такі член. Людзі, якія намагаюцца забраць сабе таблетачку, спушчаныя штаны і мікрапеніс. Ну, я казаў, у гэтым скетчбуку гэтага навалам. Мне здаецца, такое наўрад ці можна паказваць, таму я лепш усе гэтыя піські, сіські закрою квадратиком, да, а фул вы можете убачыць у моем телеграм-канале. Вось так я раблю. Канешне, калі вам цікава і даглядзелі да гэтага момента, пераходзіце ў телеграм-канал, там ёсць фул усіх малюнкаў, дзе члены. Да. Так, зноў піська, мой телефон. Што яшчэ маляваць? Свой телефон. Алло, мяу. Такі мужичок з выкручаным кулаком, лох і пытальнік. Ну, гэта дзеці, што сказаць. Вот тут Лефіон маленькая варыянт, вы бачылі там у пачатку прыкладным накид, Флагіон накид, і гэта зноў такі Ніка, але фул вы убачыце ў маім телеграм-канале. І нарэшце гэта канец. Конец. І акрылам з блакітнымі валасамі мужичок. І вось такі злы, які алістварае, у прынцыпе, увесь гэты скетчбук твар. Усім дзякуй.